Прывітанне, сябры! З вами YouTube-канал «Дыхай вольна». Я Аліса Рыжыченка, экспертка ў галіне гаспадаркі і дзяржаўнага кіравання. І гэта рубрыка «Сацыяльная эканоміка». У цяперашнім стане беларуская эканоміка не можа генераваць эканамічны рост і ісці па шляху развіцця. Вядома, пры дзеючым палітычным рэжыме змены наўрад ці адбудуцца, але відавочна, што беларуская эканоміка мае патрэбу ў рэформах. Аб тым, якія рэформы патрэбны, вы даведаецеся ў сённяшнім відэа. На першым месцы па важнасці гэта інстытуцыйныя рэформы, якія дазваляюць абмежаваць магчымасці дзяржавы ўмешвацца ў эканамічныя працэсы. Неабходна таксама стварыць прымальныя ўмовы для вядзення бізнесу. Гэта абарона правоў інвестараў і прыватнага бізнесу на заканадаўчым узроўні, а таксама павышэнне эфектыўнасці кіравання дзяржаўнымі прадпрыемствамі і актывамі, а для гэтага неабходна развіваць дзяржаўна-прыватнае партнёрства. Наступным крокам неабходна скараціць долю дзяржаўных прадпрыемстваў у эканоміцы і пераарыентавацца на прыватны бізнес. Для гэтага неабходна правесці аўдыт і аналіз магчымасці дальнейшага функцыянавання ўсіх дзяржаўных прадпрыемстваў. З мэтай выявіць тыя, якія могуць быць прыватызаваны, і тыя, якія неабходна мадэрнізаваць, перакваліфікаваць альбо наўпрост зачыніць. Калі паглядзець на развітыя эканомікі свету, то большую частку ВУП ім прыносіць аказанне паслуг. Беларускай эканоміцы таксама неабходна дыверсіфікавацца ў бок стварэння розных галін, у тым ліку і аказання паслуг з высокай дабаўленай вартасцю. Ніводная эканоміка свету не можа развівацца без замежных інвестыцый. Для прыцягнення інвестыцый, як я ўжо сказала раней, неабходна ў першую чаргу забяспечыць захаванне і абарону правоў уласнасці. Пры стварэнні справядлівых для інвестараў умоў у Беларусь можа прыцягнуць мільярды інвестыцый, якія будуць спрыяць стварэнню высокатэхналагічных вытворчасцяў і стымуляваць стварэнне інавацый. Вельмі важным крокам будзе таксама стварыць спецыяльныя дзяржаўныя праграмы па фінансаванні навукова-даследчай дзейнасці. Павелічэнне інвеставання ў навукова-даследчыя цэнтры і стартапы дазволіць стымуляваць распрацоўку новых тэхналогій і прадуктаў. Гэта дазволіць палепшыць канкурэнтназдольнасць краіны на сусветным рынку. Беларусі таксама неабходна рэформа працоўнага рынку. Варта палепшыць гнуткасць і адаптыўнасць працоўнага рынку, каб садзейнічаць стварэнню новых працоўных месцаў. Гэта можа ўключаць спрашчэнне працэдур найму і звальнення, а таксама стварэнне больш гнуткіх формаў занятасці, што дазволіць прыцягнуць у эканамічную дзейнасць больш жанчын з дзецьмі і людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Таксама важна стварэнне незалежных прафсаюзаў, якія дазваляюць абараняць правы працоўных. Для таго, каб эканамічнае развіццё адбывалася раўнамерна, неабходна працаваць над развіццём рэгіёнаў. Для гэтага неабходна стварыць інстытуты, якія адказваюць за развіццё рэгіёнаў. Важным крокам будзе паляпшэнне інфраструктуры рэгіёну, а таксама павышэнне мабільнасці чалавечага капіталу. Неабходна таксама ствараць умовы, якія дазваляюць жыхарам рэгіёнаў прымаць непасрэдны ўдзел у прыняцці рашэнняў па развіццю рэгіёнаў, як эканамічнага, так і сацыяльнага. Наступны крок – гэта развіццё фінансавага сектару. Беларусь можа ўзмацніць развіццё фінансавага сектару, каб забяспечыць доступ да крэдытаў і фінансавых паслуг для малога і сярэдняга бізнесу. Гэта можа ўключаць стварэнне канкурэнтнай банкаўскай сістэмы і развіццё рынку каштовых папер. Для развіцця эканомікі вельмі важна рэформа адукацыі. Неабходна зрабіць беларускую адукацыю больш практыкаарыентаванай, стварыць неабходныя умовы і інстытуты для перакваліфікацыі, стварыць новыя навучальныя напрамкі ў адпаведнасці з апошнімі сусветнымі тэндэнцыямі. І апошні, але вельмі важны крок – гэта павышэнне лічбавізацыі. Стварэнне лічбавых інструментаў у сферы дзяржаўнага кіравання дазволіць узмацніць барацьбу з карупцыяй і будзе спрыяць павышэнню празрыстасці ў дзяржаўным кіраванні і бізнес-асяроддзі. Гэта былі асноўныя рэформы, якія неабходна правесці ў эканоміцы Беларусі, каб пачаць развівацца і нарошчваць эканамічны патэнцыял. На жаль, сёння правесці такія рэформы ў Беларусі немагчыма, але рана ці позна яны адбудуцца.
Вядома, для любога грамадства эканамічныя рэформы праходзяць хваравіта, але тыя рэформы, якія я агучыла ў гэтым відэа, не з'яўляюцца радыкальнымі. Больш за тое, эфектыўнасць гэтых змяненняў была даказана на прыкладзе іншых краін. Правядзенне такіх рэформаў дазволіць палепшыць эканамічны стан у краіне, а значыць і палепшыць жыццё беларусаў. Подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі і цісніце на колокольчик, каб не пропустить наступные відео. До сустрэчы!